Злата Хільман, город Свіслач, Державная установа адукації, сярэдняя школа номер 2, імя Миколая Павловича Мусонова, города Свіслач, 8 Б класс, Кондрат Крапива, ганаристый Парсюк. Бывае, правда, вот школе. Раз гнал пастух свиней у поле. Один вялізарный Парсюк, які обегал вёску усю, за раніцу обшнырыў завуголле. Цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажнем, вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў. А што ў самога на лычы не бачыў гэтага. Аднак і вось адзін тут пацвінак, які заўважыў бруд раней, і кажа: «Дзядзечка, твой лыч у брудзе, нязграбна гэтай між свіней. А што ж, калі заўважаць людзі? Парсюк наставіў хіп, Парсюк раз'юшан, цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне сказаць асмеляцца нямногія. Дык гэта ж дэмагогія. Парсюк нашлаецца, не дараваць клянецца, і месца мокрага крычыць не застанецца. Ты мой свінячы